Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры, пятніца блізка да 12 па беларускім часе. Значыць, блогер Александр Кнырович у нашай студыі. Прывітанне, Александр. Дзень добры, Павел, дзень добры, паважаныя гледачы. А значыць, будзем абмяркоўваць важныя тэмы і падзеі ў эканоміцы і ў палітыцы Беларусі і свету. Сёння сканцэнтруемся на Беларусі і яе бліжэйшых суседзях. Гэта такая як бы затравачка. Нагадаю вам канцэпцыю нашага стрыма. У Александра ёсць уласны YouTube-канал, які так і называецца Кнырович. Можна зайсці, падпісацца, і кожны тыдзень, а можа нават пару разоў на тыдзень, час ад часу, паглядзець нейкае сціслае цікавае відэа пра нейкую важную тэму ці падзею, звязаную звычайна з эканомікай і звычайна з Беларусю. І вось чаму я кажу, што сканцэнтруемся на Беларусі і суседзях. Я так разумею, што заўтра выйдзе відэа якраз такі на гэтую тэму. Раскажыце, Александр. І, што там? Ну, па-першае, ва ўторак выйшаў свежы відос, такі, вось, пасля моей першай вандроўкі ў Гданьск у меня было вось такое адчуванне, што ім патрэбен пра тое, як адчуваюць сябе беларусы ў Польшы. У меня было шмат лічбаў, і яны, канешне, яны зусім не пахожыя на, не падобныя на беларускую прапаганду. Не, беларусы не жывуць у клапоўніках і не мараць аб тым, як вярнуцца дадому. Некалькі тысяч паспартоў штогод выдае Польша. І шмат чаго цікавага было ў гэтым выданні ва ўторак. А заўтра выйдзе відос, ведаеце, меня натхніла зноў савецкая Беларусія, яна же Беларусь сёння, журналістка Ксенія Лебедзева, напэўна, якая выпусціла відос 12 хвілін о том, як зноў загибаецца бедная Літва, якая там выдатковая 4,7 мільярда долараў на абарону, 3 разы больш, чым Беларусь, і зусім не клапоціцца пра сваіх грамадзян. І яна там столькі і лжы награмадзіла, ведаеце, такая па паверхах, вот, вось так яно ўсё, да. І таму мне, ну, канешне, гэта ўжо трэці відос, напэўна, за апошні год такі, але я не мог прайсці міма, таму што такая колькасць несапраўднай інфармацыі. І бок вы, Александр, у ролі адваката Літвы такого, і адваката Польшчы, в прынцыпе, да? Ведаеце, не Польша, не Літва, как бы, яны не, ім не патрэбна моя адвакацыя, таму што, ну, у Літве эканоміка там адсоткаў зараз на 5 большая за беларускую, а колькасць жыхароў 3,3, да. Польская эканоміка вайшла ў топ-20 сусветных эканомік, і они абедзве растуць, і сярэдні заробак у Літве брутто ўжо 2500 еўра. І мне падаецца, што ні літоўцы, ні палякі, ім не патрэбна мае адвакацыі, яны неяк самыя з гэтым даюць рады. Чаму ж все адбываецца вот так вот наадварот? Чаму ні ў Польшы, ні ў Літве як бы не клапоцяцца тым, каб даказваць беларусам, што вот вообще-то у нас добрая краіна, а ў Беларусі, да, вот, ну, ёсць адказ. Вот, як бы чамусьці вот увесь час цэлая махіна за дзяржаўныя грошы працуе для того, каб даказаць, што мы-то в Беларуси, вот у нас-то хорошо, и все соседи, бедные жабраки, нам зайздросцяць. Ну, ведаеце, таму што польскія, літоўскія палітыкі справаздачацца перад сваім народам. А народ палякаў і літоўцы цікавіць тое, што адбываецца ў першую чаргу у Літве і Польшы. А калі ты будзеш распавядаць па тэлевізіі аб тым, што адбываецца ў Беларусі, то гэта ввогуле нікога не зацікавіць, таму што гэта будзе, ну, ведаеце, як не ведаю, ну, як в Зімбабве нешта адбываецца, ці на Марсе. Там, конечно, вельмі цікава, што адбываецца на Марсе, но да жыцця паляка ці літоўца нема ніякай, как бы, ніякага дачынення, так? І таму, конечно, вось так, ну, а беларускія палітыкі Лукашенко не справаздачацца ні перед кім. І ну, кроме Лукашенко. Кроме Лукашенко. І мэта, как бы, ну, вліць вушы, как бы, зрабіць выгляд, што чаго вы, як казала Качанова калісьці, мне вельмі спадабалась, яна выдала ўсю праўду. Яна, калі была на інтэрв'ю на СТВ, падаецца, «Скажи, не молчи», некая такая праграма была, я ее слухаў, ну, в прафесійных мэтах, і яна распавяла так: «Я не разумею, чаму гэтыя людзі выйшлі на вуліцу. І выйшлі ж, кажа, не бедныя, не тыя, хто працуе ў калгасах ці на заводах. Не, выйшлі гэтыя айцішнікі, маркетолагі і так далей. У іх же все добра было. Я не разумею».
яна сапраўды не разумеюць, што ў жыцці ёсць нейкія іншыя как бы вось інтарэсы, акрамя чаркі, чаркі і шкваркі. Таму гэта працуюць вось так, прапаганда залівае вушы свайму электараку, дзякуй Богу. Прям ситуацию с ног на галаву ставіць, калі казаць пра прапаганду, якая сцвярджае, што польскі ўрад, літоўскі ўрад, яны працуюць не ў інтарэсах сваіх грамадзянаў, а атрымліваецца расказваць беларусам пра тое, як дрэнна ў Польшчы і ў Літве, гэта ў іх як бы ў інтарэсах беларускіх грамадзянаў, да? Вот я ў гэтым логіцы ніякай не бачу, як бы, да? Бачу логіку ў тым, што гэта ў інтарэсах аднаго грамадзяніна і яго вось атачэння, да, у якім не разумеюць, а у чым же праблема? Мы ж вось гэтым беларусам, мы ж вот то далі, вот это далі. Там, глядзіце, якая чысціня на праспекце. Куды яны, чаму яны выйшлі ўвогуле, да? Вот же польскі і літоўскі ўрад, вот яны ж не дазваляюць сабе хадзіць да Наўседы і да Наўродскага і казаць, а дапамажыце, калі ласка, там, я не ведаю, радамскаму заводу, які вырабляе картон. Нешта вырабляе. Да? А вот і Навродскі такі, а больш ка мне не хадзіце з гэтым пытаннем. Не, так вы ні Наўродскага, ні Наўседу ніколі не видели ў палях в верталёце, які аглядае і кажа, дзе прыбраць смецці прыбраць, ведаеце? Ніводзін как бы, ну што гэта такое? Хлопцы, да. Дзе вы, чым вы займаецеся? Ну, калі казаць дакладна, просто дам как бы пару лічбаў. Ну, вось гэтая Ксенія кажа аб тым, што для таго, каб купіць ежу, у Літве трэба 800 евро на месяц на аднаго чалавека. Так? Тут у нас лусіла 2,5 разы. Вось. Яна ж казала аб тым, што хлеб і вырас у цэне там на чвэрці, там ці на 30%, 25-30% рост цэны на хлеб у мінулым годзе ў Літве, ці на 20% на, ну, гэта, на куры, на гэту мясо куры. Ну, глядзіш, лічбы ввогуле не похожа, і ввогуле прадуктовая інфляцыя ў Літве там в 3 разы меншая за беларускую. Яна ў мінулым годзе была 2,8%, і каля 3-4% сапраўды вырас хлеб ці вось мяса куры, але не ў 30, не на 30%. Яны дапісваюць нулік. Конечно. І ведаеце, яны так робяць, вот так, каб чалавек как бы заўважыў лічбу, не паспеў зразумець. Там вось як клиповое мышление, там как бы так пум-пум-пум, накидали и пошли далей. Таму вось такое выданне выйдзе у суботу аб тым, як насамрэч справы абстаяць. Ну, гэта была першая наша тэма, ўзаемаадносіны, цяжкія ўзаемаадносіны Беларусі і яе суседзяў праз прызму прапаганды, да, у чым упэўніваюць беларусаў, і як бы я вось, напрыклад, мне ўжо за 5 гадоў надакучыла размаўляць пра тое, што вот, ну, в Польшы то, в Літве то, да, хацелася б, каб ужо ў Беларусі што-небудзь было, як бы, што можна пахваліць, прывесці прыклад нейкі. Давайте пахвалім. Ну, давайте. Ну, глядзіце. Так я да таго, што, ну, па-першае, прачысню. Мне ўвогуле ў гэтай ролі некамфортна. Да? Але, ну, мусіць же нехта як бы расказваць, што Ксенія Лебедзева з савецкай Беларусі, ну, хлусіць і не мае рацыі. Вы жадаеце дыскусія. Будзе дыскусія. Глядзіце, Павел. На што жаляцца беларусы, якія прыехалі ў Польшу? Не якія хочуць з'ехаць. Не розныя вельмі разумныя таксісты і астатнія, а тыя сапраўдныя, ну, как бы, беларусы, якія жывуць, якія сацыялізаваліся, якія нармальны заробак, якія вывучылі ўжо мовы і так далее. На што яны жаляцца? Па-першае, яны кажуць, што ў Беларусі, напрыклад, быў устойлівы інтэрнэт ввогуле, везде. Сапраўды, Белтэлекам выдаткаваў шмат грошай на то, каб гэта, не ведаю, я не прафесіянал, каб гэта вот валакно было везде, і шмат больш устойлівы інтэрнэт і лепшая якасць дасяжнасці самога інтэрнэта, не кажучы пра цэну. Цэна у Польшы меншая, чым у параўнанні з якасцю, але вось якасць самога інтэрнэту ў Беларусі сапраўды вельмі і вельмі добра. Гэта першае. Па-другое, добра працуюць нейкія сервісы. Вы ведаеце, абслугоўванне у как бы шмат якіх месцах у Беларусі лепей, чым у Польшы. І гэта сапраўды праўда.
Па-трэцяе, ну вы ведаеце, вось беларускія чыноўнікі, яны такія надрэсірованы, што калі ты прыслаў яму некий ліст, ён абавязкова адкажаць вось у той тэрмін, які прапісаны. Ён можа напісаць глупасць, ён можа спіхнуць кудысьці яшчэ, ён можа ніяк не вырашыць справу, але з пункту гледжання вось выконвання рамак тэрмінаў заўжды будзе як напісана. 14 дней, 14 дней, 30 дзён, 30 дзён. У Польшы гэта правіла не працуе. У Польшы ты можаш даслаць ліст і ввогуле не дачакацца адказы. Космос. Так. І таму, калі вы жадаеце паразмаўляць, магчыма, трэба зрабіць... Але я разумею, да чаго вы вядзеце. Гэта нешта не падобна на скаргі на рост цены на хлеб. Не, не падобна. Вот тое, пра што вы кажаце, это ўжо, ну, можа быць, не скаргі жыхароў першага свету, але дакладна не трэцяга, да? Вось, калі ўжо чалавек, у яго на хлеб хапае, там, на бензін хапае, да, там, ён... Калі ён не займаецца выжываннем... Да. Ён пачынае скардзіцца на хуткасць интернета. Да, вот уже это самое. А нас упэўніваюць это прапагандысты, что тут с хлебом проблемы. Ну так. Ну, нема с хлебом проблем. Ладно, идем далей. Сябры, зразумела, что завтра все на канал Кнырович, але у нас есть такие навіны больш вот актуальныя, надзённыя прямо з пылу, з жару. Па-першае, Лукашенко стэлефанаваўся з Пуціным. Вось літаральна там паўгадзіны таму пра гэта паведамілі. І абмеркавалі яны, я вот зацытую, што яны абмеркавалі. Супрацоўніцтва ў эканоміцы і ў галіне абароны. І пул лукашэнкаўскіх журналістаў паведамляе это з 3 маланкамі, так типа. Я ўпэўнены... Прабачце пытанне, конечно. Глядзіце, яны бачыліся менш за тыдзень таму на парадзе ў Маскве. І перад парадам яны там яшчэ вячэралі разам, да? А што яны не даабмеркавалі? У іх, вот, ну не то што па тэлефоне, у іх вочная сустрэча была, маглі абмеркаваць любое супрацоўніцтва ў эканоміцы і ў галіне абароны. І тут раптам узнікае патрэба ў пятніцу раніцай стэлефанавацца. У меня есть отказ. У меня есть такі адказ, пакуль вы думаеце, што абмяркоўвалі зусім не супрацоўніцтва ў галіне эканоміцы і абароны. Але цяпер глядзіце, паслухаем вас. Учора вышел матэрыял беларускага расследавальніцкага цэнтра, дзе наўпрост палічана, колькі беларускіх грамадзян удзельнічаюць у супрацы у вайскова-прамысловай частцы, колькі продажаў гэтай ваеннай прадукцыі было у мінулым годзе. І там па паліцам расклады лічбы. Вельмі цікава, можете паглядзець, калі вам гэта цікава самым. 40 000 чалавек у Беларусі наўпрост удзельнічаюць у вось гэтым вытворчасці вось гэтай абароннай прамысловасці для России. Ёсць лічба, там, прыкладна, трохі больш за мільярд. Ёсць асобныя пазіцыі, па якіх удзел беларусаў, ось прицелы, как по-беларускі сказаць прицел? Прицелы будзе, так. Прицелы там на 90% удзел беларусаў у гэтай прадукцыі, а гэта азначае, што па гэтай прадукцыі удзел у тым ліку і в вайне. Гэты матэрыял выйшаў учора, і вось яны, напэўна, паглядзелі, оба вырашылі абмеркаваць, наколькі лічбы, а магчыма, лічбы не б'юць. Тут вось гэта было прикольно, да, беларускі расследавальніцкі цэнтр падлічыў іх, што нехта з іх тэлефанаваў іншаму кажа, а дзе грошы? Тут напісана, што вот столькі. Мільярд 100, 100 мільёнаў. Падзеліся 100 мільёнаў. Ну, калі казаць сур'ёзна, то, канешне, ну, па-першае, мы чакаем нехай вызвалення наступнага палітвязняў, а гэта азначае візіта нейкіх амерыканцаў зноў у Мінск. А гэта азначае, да гэтага заўсёды Крэмль ставіцца вельмі так напружана, так да гэтых кантактаў. І таму, напэўна, у гэтай частцы ёсць аб чым ім паразмаўляць. Гэта першае, ну, другое дадам, ведаеце, Павел, як бывае ў такіх буйных дэлегацыях. Яны прыязджаюць, яны намацоўваюць нейкія там новыя лічбы ці новыя кантакты, новыя умовы, і потым кажуць, слухайце, ну нам трэба паехаць домой паразмаўляць з урадам, я вам
ператэлефаную праз тыдзень. І вось гэта ён перазваніў яму праз тыдзень, магчыма, нешта такое яны абмяркоўваюць. Я не бачу нічога такога, ведаеце, што магло бы яшчэ выстреліць. Таму што Расія трапіла ў цяжкае становішча гады 3 таму, калі высветлілася, што вайна з Украіною яна надоўга, што расійская прамысловасць ваенная не паспявае, што вось гэтае ўзбраенне яно расходуецца хутчэй, чым яны яго робяць новае. І мы бачым, як зараз, напрыклад, мы бачым, як колькасць атак дронаў украінскіх, гэта украінскія дроны, яна перавысіла першы раз за вайну, яна перавысіла колькасць расійскіх атак. Расейцы не паспяваюць. Але беларусы ўсім, чым маглі ім дапамагчы, за гэтыя 3 годы ўжо дапамаглі. Нема ніякага, ведаеце, такога. У нас стаіць тут недзе ў кустах стаяў там пад Смілавічамі завод, такі кансервацыі, і трэба ўкласці там 10 мільёнаў, пачне працаваць. Не, мы ўсё, што маглі зрабіць, ужо зрабілі. Болей мы не можам зрабіць. Таму я бы не чакаў нейкіх прарыўных, нейкіх такіх ідэй ад гэтых размоў. Таму, як не дзіўна, магчыма, яны сапраўды пасмотрелі матэрыял БРЦ. Я думаю, што вы маеце рацыю і хутчэй гэта звязана з амерыканцамі. Глядзіце, з 3 маланачкамі, да, пул ізноў распісваецца ў тым, што Лукашенко там і Беларусь гэта абсалютна не самастойна ў плане знешняй палітыкі краіны. Калі вот прыязджаюць амерыканцы, паступае званок з Масквы, і чамусьці гэта з нейкай з гордасцю падаецца, да? Глядзіце, як бы нам расказалі, што рабіць з амерыканцамі сверху, да? Вось, чамусьці гэта падаецца з нейкай гордасцю, хаця зразумела, што вот як бы адбываецца менавіта гэта. І мы сапраўды чакаем Джона Коула. Ён казаў, што ён прыедзе ў нейкі бліжэйшы час у звязку з... Гэта заява была падчас вызвалення, там абмен, дарэчы, это было абмен, а не вызвалення, там беларускія палітвязні ў абмен на тыя, хто ізноў жа цікавіць Расію, дарэчы, і быў затрыманы ў Еўрасаюзе, што яшчэ раз, да, вот яшчэ адзін такі цаглінка. Вось, Коул прыедзе, але незразумела куды, але вот прям сёння раніцай іншы абсалютна чалавек, Філіп Грэм. У вас написано, у меня нет. Ясно, да. Франклін Грэм, прабачце. Франклін Грэм, крыху складанае імя і прозвішча, да. То бок, от літаральна званок Пуціна і далей сустрэча з амерыканцамі. Мне здаецца, што гэтая фраза пра тое, што абмяркоўвалі эканамічную і абарончую сферу, яна чыста для прыгажосці тут, да? Вось. І адзін патэлефанаваў, як бы гэта все ж таки не выглядала знізу вверх, і пра што мне размаўляць з гэтымі амерыканцамі. Пра што можна... Так, чалавек жа пазіцыянуе сябе як нейкі канал перадачи інфармацыі паміж Вашынгтонам і Масквой. Да? Ці наўпрост з Кремля пазванілі і сказалі, так, трэба то і то. Калі ласка, вот пра гэта паразмаўляй там і так далее. Вось, мне, конечно, ад гэтага ізноў сумна. Ну вот, як бы, куды не плюнь, паўсюль нейкая засада, да, і вот з узроўнем жыцця неяк не атрымліваецца, да, і з самастойнасцю ў палітыцы неяк не атрымліваецца. Калі мы пойдзем далей, нездарма я згадаў вось гэты, няхай паўжартам, да, прыклад пра тое, што не ходзяць прэм'ер-міністр Польшы да прэзідэнта Польшы, ці хаця тут іншая структура ўлады, но не ходзіць міністр эканомікі Польшы да прэм'ер-міністра Польшы і не кажа, да, калі ласка, вот у нас там загінаецца, хаця ніхто ж не кажа, што загінаецца, да, у нас там паспяховае прадпрыемства, вельмі паспяховае, але трэба яму з дзяржбюджэта рэфінансаваць крэдыт, які оно не можа вяртаць, там што страты працуе, вот просто паспяховая, да? Перад тым, як мы перайдзем... А вот это вот уже наступны пункт нашай праграмы. Я хацеў зразумець, то бок вы, як я вас зразумеў, вы б жадалі бачыць Лукашенка ў Гаазе, таму што ён злачынца. Жадалі бы? Жадалі. В прынцыпе, да. Адказнасць нейкую, я думаю, ён мусіць. Але перад тым, як мы яго перамясцім туды ў Гаагу, вы б жадалі, каб ён стаў незалежным прэзідэнтам?
Я хотел бы, каб Беларусь была незалежнай краінай. Но гэта азначае, што наш дыктатар, прабачце, не прэзідэнт, дыктатар павінен быць больш незалежным ад Крымля. То бок, па-першае, яму жадаеце больше незалежнасці, а ўжо потым паехаць у Гаагу. Ну, не наадварот. Ну, так атрымліваецца. Так, вы да чаго гэта пытаеце? Вы лічыце, што гэта немагчыма, да? Выкананне абодвух гэтых пунктаў немагчыма адначасова, да? Як рэгулярна бываю ў нашых стрымах, паважаных гледачэй, я себе злавіў на тым, што мы як быццам жадаючы пабачыць Лукашенко ўсё ж такі за кратамі, адначасова ў нейкіх пытаннях яму кажам: слухай, мы тут на адным баку. І вось в пытаннях незалежнасці мы сапраўды на адным баку. Мы ўсе, і беларускія чыноўнікі, і как бы беларускія палітыкі за мяжой, і беларускія журналісты. І нават я ўпэўнены, што беларускія журналісты на НТ, і нават самазаронак. Сам Лукашенко. І нават сам Лукашенко. Мы ўсе жадаем, как бы, вот гэтыя званкі і прылёты на парад разам з султанам Малайзіі, так, і з прэзідэнтам Лаоса, дзе, ну, камунізм, там жабрацтва, так, каб іх было меней, каб ён быў незалежны дыктатар. Вось так атрымліваецца. Незалежного диктатора можно уже... А уже калі будь незалежны, тады уже и туды. Давайте до Светлогорского ЦКК. Да, значит, такая ситуация, что гэта наш залежны диктатор нанес такую травму вот чиновникам, якіх сам і прызначыў, у прынцыпе, да, каб яны абслугоўвалі всю вот эту вот вертыкаль, да, што яны не могуць уже другі тыдзень яе неяк прапрацаваць і пераварыць. А ён им сказаў, что вот вы да мяне ўвесь час ходзіце і просіце грошы для гэтых прадпрыемстваў, які ў прынцыпе з его лёгкай рукі і мадэрнізаваліся, да, 10 там 15 гадоў таму атрымлівалі гэтыя крэдыты, якія да них вісяць дагэтуль, да. І вот хорош, карацей, вот мне это не падабаецца, што вы ходзіце і перастаньце хадзіць. І такія: по-перше, а мы-то в чем виноваты? Як бы, да, я думаю, там вот такая вот думка. А по-другое, а як это? Як бы, а что нам? Ну, в сенсе, предприемство... Да, предприемство закрывать, як бы, да? Не платежездольное. Ну, в сенсе, як нам зрабіць, каб і не ходить до Лукашенки, і не закрыть, потому что предприемство не дазваляў закрывать. Предприемство мусіць працаваць і дэманстраваць сваю великую паспяховасць. І вось што, як бы, я прачытаў у справаздачах візіта на Светлагорскі целлюлозна-картонны комбинат Александра Турчина, премьер-министра. Может быть, кажа нам Турчин, надо подумать о принятии системного решения по платежам в Фонд национального развития, чтобы мы не так часто ходили к Александру Лукашенко. То бок выснова зроблена такая: грошы прадпрыемствам все роўна трэба недзе взять, адслюнявліваць як бы кожны год, да? Ну, нельга вот хадзіць да Лукашэнкі, як бы, да, цяпер па іх. Вось, то бок не хадзіце да мяне па грошы, няхай гэтае прадпрыемствы працуюць без маіх грошай, успрынята як чыста вот грошы трэба взять. І якое рашэнне? А давайте мы грошы будем для этих прадпрыемстваў складываць не ў Лукашэнкі, а ў нейкім іншым месцы, і адтуль іх далей будзем браць і перадаваць гэтым прадпрыемствам. Ну, хітро, Александр, скажыце. Ведаеце, тут ёсць некалькі слаёў вельмі цікавых. Па-першае, мне ўсё яшчэ падабаецца Александр Турчин. Чаму? Таму што ён шчыра кажа, вось вы ж прачыталі яго цытату, так? І ён сапраўды сваім разуменнем намагаецца вырашыць праблему. Вы, калі б на гэтым месцы был Галученко ці нехта іншы, как бы сказаў Лукашенко, сказаў, не хадзіце за грашыма. Все роўна завтра прыйдзе, куды ён дзенецца? Все роўна дасць. Але Александр не такі. Ён усе гэтыя закідоны Лукашенко успрымае усур'ёз выключна і намагаецца неяк вырашыць праблему. Гэта першае. Па-другое, что означает, давайте мы зробим платежи в Фонд национального развития и будем оттуль платить предприемствам. Фонд национального развития был зроблен в 23 году, и туды были повинны перелічивать звышдоходы, звышпаспяховые белорусские предприемства. Что это означает? Означает, что если у тебя скаканула цена на калий до $600 за тонну,
і ты зарабіў нечакана плюс мільярд, то дзяржава кажа, ну пакладзі іх туды, фонд нацыянальнага развіцця. Ён быў створаны менавіта для таго, ці былі ў нас звышпрыбытковыя прадпрыемствы за гэтыя 3 гады, не было. Але яны могуць нарадзіцца, калі гэта будзе нейкая знешняя кан'юнктура, ці калі мы зробім манаполію там па тытуню, па алкаголю, па нейкім іншым рэчам, дзе таксама можа нарадзіцца звышпрыбытак, але за ваш кошт, ужо за ваш кошт. І гэта не буйны фонд. Там няма шмат грошай. Адкуль яны там могуць з'явіцца? Ну, гэта новы падатак. Ці як па-іншаму? Як па-іншаму яны там могуць аказацца? Ад прыбыткаў прадпрыемстваў? Так прыбыткаў няма. Менавіта ў гэтым праблема, што няма прыбыткаў. І калісьці гадоў, я абяцаў Павлу распавесці цікавую історыю, гадоў 15 таму, а можа ўжо болей, уже, магчыма, і 20 таму, такая ж самая праблема была ў беларускай будаўнічай прамысловасці. Не ў будаўніцтве, а менавіта ў тых, хто прадукаваў гэтыя будаўнічыя матэрыялы. І тады міністэрства кажа, ну добра, ну давайте будзем з усіх вось гэтых квадратных метраў, з будаўніцтва і, напэўна, з рамонту таксама. Будзем далічваць нейкі адсотак, а там был буйны адсотак. Ну, там 2%. Гэта дорага. Ну, ведаеце, адразу ўсё падаражала на 2%. І будзем ўсё пералічваць вось такі самы фонд развіцця будаўнічай прамысловасці. Ось такая цікавая ідэя. Вельмі падобна да таго, што сейчас кажа мой турчын. І я такой сижу, думаю, ну добра, калі мы ўсе працуем у будаўніцтве і скідваемся туды грашыма, то гэта ж азначае, што я, як прыватнае прадпрыемства, магу оттуда взять? Ну так же? Ну, правильно, логично. Логично. Правда, конечно... Раз я туды заплатил нечто, я могу оттуда и взять. И вось тут некая, ведаеце, коска, некая суперечлівасць заканадаўства, тому что взять я оттуда ничего не мог. Правильно, платить, коли ласка. А вот взять... Это вы почакайте. І давайте паглядзім на гэтую самую ідэю з гэтым фондам, давайте оттуда браць грошы. Ну, гэта зноў азначае, што ўся беларуская эканоміка или вся беларуская прамысловасць, у тым ліку паспяховыя прыватныя прадпрыемствы, нагадаю, на якіх зараз трымаецца беларуская эканоміка. Яна не трымаецца на МАЗе, Светлагорскім ЦКК, Атланце ці на вот гэтых буйных дзяржаўных праектах. Не, яна трымаецца на прыватным прадпрыемстве. Так вось гэта прыватнае прадпрыемства будзе туды плаціць, калі я правильно зразумеў Турчына, але Турчын асабіста будзе размяркоўваць гэтыя грошы не ў найбольш прыбытковыя прадпрыемства, а наадварот у найбольш стратныя. Пытанне, ці будзе матывацыя ў гэтых найбольш стратных рабіцца прыбытковымі? Калі ім просто будуць плаціць грошы. В такім рэжыме ўжо дзесяцігоддзямі. Нет, конечно. Гэта соль, гэта, ведаеце, гэта аснова метадалогіі існавання беларускай дзяржаўнай прамысловасці. Таму не. І гэтая сістэма пародзіць толькі на вампіраў. Гэта эканамічныя вампіры, якім даюць кроў, яны будуць далей сасаць гэтую кроў, толькі яны далей будуць сасаць ее ў большым памеры. На што яшчэ звярнуў бы ўвагу? Вось будзе такі фонд, а грошы ідуць сотнямі мільёнаў і мільярдамі штогод. Гэта асноўная праблема, чаму у вас заробкі ў 2,5 разы менш, чым у Польшчы ці Літве. Ну, таксама дарогі дрэнныя, дзіцячых пляцовак не хапае. Таму што гэтыя грошы менавіта вось там. Настаўнікаў і дактароў не хапае. Ведаеце, калі ты глядзіш, напрыклад, справаздачнасць, мы вернемся да пытання, інвестыцыі у Літве і ў Беларусі. У Беларусі інвестыцыі зараз 25% ад ВУП, а ў Літве 22% ад ВУП. Але яны растуць, а мы не. Чаму? Таму што ў них все інвестыцыі, гэта інвестыцыі ў прыбытковыя праекты, якія не могуць быць непрыбытковымі, таму што калі яны непрыбытковыя, яны, банкротства, ўсё. А ў нас гэта інвестыцыі на палову, як мінімум, у стратныя праекты, і ніхто не дасць банкроціць. Яны будуць далей жэрці вашыя грошы. Таму, як быццам, ведаеце, па лічбах вельмі падобна, а па сутнасці зусім не падобна. Так вось, у мяне пытанне наступнае. У гэтым фондзе будуць сотні мільёнаў і мільярды. Ці зможа Лукашенко прайсці міма і сказаць, не, вы самі вырашайце, як будуць гэтыя грошы. Мне таксама дзёргалась абсалютна. От калі вы сказалі, што Турчын будзе размяркоўваць грошы, я такой, ну не. Нейкі мем усплывае. То бок, ведаеце, намаганні Турчына зразумелыя. Калі тебе кажуць, слухай, ну не хадзі, выраши праблему неяк сам, ён намагаецца як прэм'ер-міністр вырашыць праблему сам.
але ему патрэбен мандат на рэформы. Ему патрэбен мандат на сапраўдныя рэформы ў эканомікі Беларусі. Не палітычны, эканамічны. Тое, з чым ён прыйшоў там 20 тыдні ці 10 дзён таму да Лукашэнкі, гэта ён зрабіў нармальную працу. Ён сабраў, каб не хадзіць па аднаму разу, сабраў усё, што ёсць у эканоміцы і сказаў: слухай, вось у нас вось такія праблемы, нам трэба вось адзін раз вырашыць. Напэўна, там была вельмі буйная лічба. Калі да цябе прыходзіць не пасобку МАЗ, Белшына или вось зняты металургічны завод знялі дырэктар, да? А калі палажыць ўсё гэта разам і пабачыць сваімі вачыма, колькі ты прасраў грошай, то, канешне, гэта непрыемна. Але, ведаеце, лекаванне пачынаецца з прызнання усведамлення хваробы. З усведамлення хваробы. Калі ты жадаеш не усведамляць хваробу, то будзе у цябе нармальны прэм'ер, які нічога з гэтым зрабіць не зможа. Канешне, гэта мёртвая ідэя, давайте ўсе месяц скінемся ў фонд, а я буду яго размяркоўваць. Не будзеш ты размяркоўваць і не дадуць себе гэтыя грошы. І будуць зноў десятгоддзямі далей будуць хадзіць людзі кожны раз ты сам, Лукашенко, будзеш падпісваць ім. Нікуды ты не дзенешся з гэтага карабля. Александр, абсолютно вы маеце рацыю. Мало того, сам Лукашенко, калі ён кажа: вы не хадзіце да мяне, а як бы вы рашаеце эту праблему без мяне, типа абыходзьце мяне неяк, да? Ну ён же сам першы скажа в сэнсе: куда вы без пошли? мяне? Да, куда это вы? Да, я хочу это все контроляваць, як бы, і калі там ёсць грошы, увогуле, чаму это як бы без мяне вырашаецца. Так что, ну, цікавы, як бы, это кастыль. Да, вот, ну, все спрабуюць, як на жаргоне айцішнікаў, да, вот падставіць нейкія мыліцы, да, вот падперці нечым, да, вот, каб яно все ж таки стаяла там хоць так, але, ну, перспектывы так себе. Александр, одна тема у нас засталася. Я забыўся, трохі, дазвольце дадаць, ведаеце, мы все ж таки трохі за лічбы. 860 мільёнаў была апошняя лічба, колькі каштаваў Светлагорскі ЦКК. Вам каштаваў? Долараў, гэта долары былі. І апошняя справаздачнасць у яго ёсць у такім відзе, дзе можна пачытаць, 20-21 год. Было 25 мільёнаў і 31 мільёнаў страт. 25 мільёнаў рублёў, прабачце, рублёў, конечно. Прыбыткі? Не, страты. Страты за год. За 20-й 25 мільёнаў страт, і за 21 31 мільён, то бок гэта было, ну, там, вышэй за 10 мільёнаў штогод ён наносіць вам страты, а і 860 мільёнаў там ужо было пакладзена. Ну, як это, цікавыя, уражлівыя вынікі працы. За ўжо там эта эпапея гадоў 15 працягваецца з гэтым камбінатам. Ну, я не кажу ўжо пра паветра ў Светлагорску. Да? Так бы это уже такія вот ускосныя дробязі, якія нават не абмяркоўваюцца. Апошняя тэма, яна пра Украіну, таму што... Мне падаецца, перад апошняй мы ж хацелі яшчэ пра выбары Коордынацыйнай рады трохі паразмаўляць. Тады я вельмі хутка, сябры, ёсць такі украінскі палітык і, ну, я не ведаю, як это, актывіст, да, кіраўнік даволі вялікай недзяржаўнай арганізацыі беларускай, прызма проста яна неяк называецца так, да, Ярослав Чарнагор, і ён учора напісаў у Фейсбуку, што ён пачаў працаваць у міністэрстве замежных спраў Украіны. І мы думаем, хаця няма пакуль што фактычнай падтрымкі гэтаму, да, мы думаем, што это пэўны зрух у беларуска-украінскіх адносінах, таму што Чарнагор працаваў па беларускім напрамку, пакуль быў вот не ў міністэрстве замежных справаў, да, а вот пакуль ён быў на месцы актывіста, да, і цалкам лагічна, каб ён працягваў працаваць у беларускім напрамку. А Зеленскі даволі даўно ўжо абвясціў пра тое, што будзе прызначаны новы амбасадар па даручэннях, спецпрадстаўнік, не ведаю, як гэта будзе аформлена, да, але новая асоба, якая будзе займацца беларуска-украінскімі адносінамі, у тым ліку і, можа быць, нават галоўным чынам адносінамі з беларускімі дэмакратычнымі сіламі. І вось пакуль у нас няма як бы падставаў сцвярджаць, што гэта адбылося і што гэта менавіта Ярослав Чарнагор,
Але по фактах, ну вот чалавека, які займаўся беларускім пытаннем, падвышаюць, ставяць працаваць амбасадарам па асобых даручэннях у МЗС, але не абвяшчаюць просто чым ён будзе займацца. Ну астатняе мы просто як бы лагічна дабудоўваем. Мне падаецца, ён не так давно быў у Польшы. Да, ён быў у Польшы і прымаў удзел у вельмі цікавым мерапрыемстве, якое працягвалася тыдзень. Сфармулюем гэта так. Вот я думаю, хто разумее, той зразумее, што нам яшчэ раз кажа пра тое, наколькі гэты чалавек заангажаваны ў беларускую справу, у беларускае пытанне, наколькі ён сочыць за тым, што ў нас тут адбываецца, што вось тыдзень свайго жыцця ён вырашыў патраціць на камунікацыі з беларусамі пад Кракавым. Ну, Павлу відней, чым мне. У Татрах. Так, але мне падаецца, што калі будзе прызначаны такі прадстаўнік, не ведаю, ці гэта Ярослаў, ці нейкі іншы чалавек, гэта будзе азначаць і наступныя крокі, і ось такую доўгапабудавання адносін паміж Зеленскім і беларускімі дэмакратычнымі сіламі, канешне, гэта невялікі, але ўсё ж такі плюсік, канешне. Ну, з гэтай тэмай. Тут просто няма больш чого сказаць. Мы просто вот вас інфармуем... Каб не фантазаваць, не рабіць нейкую ілюзію ведаў. Так. Про тое, што адбываецца. Як бы, да, вот адбываюцца такія справы. Ну, а што з выбарамі ў Коордынацыйную раду, Александр? Прагаласавала там 1000... Ёсць уже 1000 чалавек, да? Ну, мінулым разам было 6723. Я бачыў нават чалавека, які вытатураваў сабе гэтую лічбу на руцэ. Настолькі ён быў уражаны колькасцю людзей, якія прагаласавалі на выбарах у Коордынацыйную раду 3-го склікання, да? А цяпер у нас за 3 дні... Можем казаць 3. За 3 дні 1000 чалавек. Ну, што вы скажаце? Слухайте, ну што я скажу? Вось мы учора з Павлом былі ў Беластоку на невялікай сустрэчы. Павел забіў вельмі цікавую гульню, кшталту што дзе калі. І такая сустрэча будзе таксама у нядзелю у Кракаве. Дарэчы, сябры, прабачце, пераб'ю, так. Александр. Ёсць спасылка на рэгістрацыю на гэты квіз у апісанні гэтага відэа. Кракаў 17 траўня 18:00 прастора, якая так называется прастора. Вось, і збірайце каманды, калі ласка, калі вы жывеце ў Кракаве, в аколіцах, і прыходзьце, але зарэгіструйцеся, калі ласка. Вось у апісанні гэтага відэа ёсць спасылка на Google форму. Ну і туды едзем яшчэ мы з Егоровым, каб паразмаўляць о беларускіх справах у Польшы. Вельмі лайт рэжыме, каб хутчэй пачуць аб тым, што адбываецца, сапраўды. Александр Кнырович таксама там будзе. Я буду. Так. Ну, тым больш, што Кракаў. Што вы хацелі пра Беласток распавесці? Пра Беласток я хацела распавесці, ведаеце, ну, там, па-першае, перадаю прывітанне Беластока, як абяцалі. Вялікае прывітанне, дзякуй за тое, што была гэтая сустрэча. Было вельмі прыемна. А па-другое, вот ведаеце, там прысутнічала беларуска, якая сказала аб тым, што вось беларусы пайшлі ў палітыку ў 2020 годзе, атрымалі такі досвед, з аднаго боку пазітыўнае адчуванне аднаго, з другого боку негатыўны, таму што, канешне, гэта был вельмі цяжкі удар, тое, што адбылося ў 2020 годзе, потым у 2021 годзе. І зараз мы знаходзімся з пункту гледжання вось грамадзянскай актыўнасці, магчыма, на найхудшым, вось калі рысаваць гэтую амплітуду, то гэта найгоршы ўзровень самой актыўнасці і жаданне прымаць удзел у нечым такім агульным, і хутчэй ёсць жаданне, ведаеце, сядзець па сваіх хатках, вырашаць свае асабістыя сацыяльныя пытанні, і гэта не азначае, што не будзе новага некага такого пад'ёма, не будзе, так? Але зараз такі час, вось такі час, калі за Коордынацыйную раду, разумеючы ўсі пагрозы, ціск і ўсё, што з гэтым звязана, галасуюць толькі 1000 чалавек, і, магчыма, гэта такое, ведаеце, натуральнае становішча, якое, ну, вот ёсць, ведаеце, як тэрмометр. На тэрмометры вот такая тэмпература. Я, канешне, жадаў бы, каб было 4000 чалавек. Я сёння напісаў пост, які блок я падтрымліваю, але першае, што я падтрымліваю, гэта самую ідэю захавання інстытутаў і іх перабудову, а не іх скасавання, канешне. І таму ось так я хацеў хаця б 4000 чалавек, не будзе 4000, дай Бог, калі каб было 2. Но гэта звязана з вось такім адчуваннем грамадзянскай актыўнасці. Яно зараз вось такое.
І што якія з гэтага высновы? Трэба рухацца далей. Трэба рухацца далей, разумець, што вось такая актыўнасць афіцыйная, ну як быццам афіцыйная з боку нашых афіцыйных структур зрабілася справай вельмі вузкага кола людзей, і мы жывем у вось такі ледніковы перыяд з палітычна-грамадскай вось гэтай пункту погляда. Але як пел Гребенщиков, зима будет долгой, но вряд ли она будет вечной. Поэтому я думаю, что гэта такі перыяд, не трэба з гэтай нагоды так неяк сумаваць, таму што я не бачу, ведаеце, чаго я не бачу. Каб прыйшоў нейкі іншы палітык, Бабарыка, Пазняк, Ціханаўскі, і у нас быў бы іншы вынік на галасаваннях Координацыйны рад. Не бачу я гэтага. Ён был бы на некалькі тысяч вышэйшы, але ўзровень... Вось якраз бы 4000 вашай галасавалі. Ну, мы разумеем, што... Калі б яны пайшлі, вы б ужо захацелі 10 000. Ну, ведаеце, калі мы ў блоку абмяркоўвалі, а я тады яшчэ ўдзельнічаў у гэтых абмеркаваннях, пры якіх умовах мы самі себе вырашалі, што трэба ісці, то мы писали, вось одним из пунктов было такое признать минимальную явку, вось 10 000 человек, как минимально необходную, каб лічыць, што гэта орган прадстаўнічы. Выборы адбыліся. Да, выборы адбыліся. У нас быў такі пункт, калі мы гэта абмяркоўвалі, але потом прыйшлі к высновам, што вось такая колькасць напружання, колькасць вось таго, што трэба выдаткаваць на гэта ресурсаў ва ўсіх сэнсах, што лепей іх выдаткаваць на нейкія іншыя актыўнасці. І тым больш не рабіць новых гэтых спрэчак, новых гэтых боек паміж сабой, таму што яны ні да чога не ведуць, канешне. Таму вось так. І трэба разумець гэта, і трэба далей рухацца зноў у гэтага ж аўтара. Рухацца далей. Трэба крок па кроку рухацца далей. Добра, сябры, на гэтым мы скончым наш сённяшні стрым. Прыходзьце, калі ласка, на квіз Павла Свердлова і на сустрэчу з Александром Кныровичем і Андреем Егоровым у Кракаве, калі вы ў Кракаве ці недзе ў ваколіцах, спасылка на рэгістрацыю у апісанні відэа. Гэта будзе нейкі невялічкі крок на карысць вось гэтых пераменаў, якіх мы ўсе хочам. Дзякуй вялікі, што глядзелі. Александр Кнырович, Павел Свердлов. Пачуемся праз тыдзень. Дзякуй. Да пабачэння.